Ну що, вітаю усіх на черговій нашій зустрічі «Література і кава», організованій Асоціацією Білорусаў Америки. Сёння у наш гость гэта Уладзь Гарбацкі, хотел сказать Уладзь Іваноў, але Уладзь Гарбацкі. Гэта, калі верыць Вікіпедыі, беларускі сацыялінгвіст, палітолог, пісьменнік, перакладнік і адзін з рэдактараў выдавецтва «Скарына». Ось, дзякуй вялікі, што далучыліся да нас. Адразу трохі пра фармат, каб нагадаць усім. У нас фармат гэта звычайная размова з вамі, з пісьменнікам. Усе прысутныя могуць задаваць пытанні, альбо падымаць руку, задаць пытанне, альбо напісаць у чацікі, і потым гэтае пытанне агучыце. Ось, таксама, калі ёсць будзе час і жаданне, то можна яшчэ штосьці прачытаць. Часам у нас госці нешта там чытаюць, вершы, альбо невялічкія апавяданні, калі душа ляжа, так сказаць. Вось, што яшчэ трэба сказаць? Не ведаю. Ось. Ну, мне хацелася бы, магчыма, проста пачаць з таго, што я ведаю, што вы напісалі некалькі кніг, выдалі. Гэта зборнік апавяданняў «Песні тралейбусных рагуляў», гэта зборнік апавядання «Мерзрац» і таксама фемінізацыя беларускай мовы. Так, і таксама нядаўна выйшаў зборнік, укладальнікам якога вы з'яўляецеся. Гэта «Мальцы выходзяць з-пад кантролю», які прысвечаны менавіта беларуская гей-літаратура. Так? Ось. І ўвогуле такое пытанне, у якіх накірунках ось вам цікава пісаць, вось пра што вы пішаце ўвогуле? У вас есть как-то кніжкі, у якіх накірунках вам самім цікава працаваць? Дякую, Нікіта, і дякую, що запросили. Мне вельмі прыемна. Тому що з беларусамі Європи ми шмат сустракаемся, віртуальна, реальна, а вось з беларусамі, беларускімі Паўночнай Америки, США мы вот только аднойчы мы сустракались, просили лекцию там такую навуковую зрабіць про ўводзіну гей-лесбі студыі беларускі, і все. І потым вот так вот. Мне вельмі прыемна, потому что якраз недавно атрымаў 2 листы от беларусаў США, от хлопцаў, якія вот писали, прочитали антологию и захотели поделиться и пораиться, и тому мне было приемно. Беларусы США таксама в курсе, сочуюць, читают и ведаюць. Тому вот я, калі вярнуцца до твоего пытання, Микита, ты презентовал меня вельмі добра, дякую, и тому-то самый закодованный отказ. Я гуляюсь на 2 полях: литература и навуковая деятельность. Там я пишу как мастацкие тексты, так и навуковые, там, монографии, эссе. Я люблю эссе, жанр эссе. Але что тычыць мастацкай литературы, то я пераважна выбираю и пачуваюся лёгка с малой прозой. Я люблю апавяданні, люблю навелы, час аповесць, вось Мерзграц. И ніколі не иду в великий жанр романа, не ведаю. Не то, что я не боюсь, я просто не зусім люблю. Я лечу, что я в короткой форме могу выразней проявить себе. Мажліва, у будучыні дойду до роману, до великого формата, але пакуль мне... Плюс я лечу 21 стагоддзя, я не хочу, зусім не критикую жанр романа и тех, кто выбирает роман. Я просто лечу, что, плюс я бачу публику свою, студэнты, они таксама вельмі неуседлівыя, их не хапает на великие тексты. Конечно, я не только за это выбрал малый жанр. Я повторюсь, для меня он просто компактный. Я лечу, что это нават выклик такой письменнику. Мне здаецца, что складанее в невеличком тексте подать некую интригу и выказаться. Потому что в романе значно и легче с одного боку так само. Ты можешь... это мое такое, мое меркаванне. Тому вот я працую с малым пераважным жанром. Проза, только с прозой я не пишу вершаў. Мажліва, у маладосці гуляўся скоку, хайку, але квир хайку, але гэта я не вельмі не думаю, что гэта было вельмі супер написано, вот, тому гэта застаётся в таких архивах схаваных.
Таму толькі проза з кароткай прозы. Мгм. Дякую. А яшчэ такое хуценькае. Ладно, давай спачатку Оля, потому што у мяне пытанне не зусім хуценькае будзе. Добра, так. Мне вось пытанне, калі вось Мікіта казаў, калі гледзячы на Вікіпедыю, ён там назваў сферы вашай дзейнасці. І таксама я, конечно же, глядзела ў Вікіпедыі, чытала пра вас, таму што я больш ведала пра вас як пра пісьменніка, пра вашыя творы. І там вось напісана, што вы даследнік стараабрацтва, даследнік ЛГБТК кам'юніці, даследнік там беларускага фемінітываў. І казалось бы, гэта такія вельмі розныя тэмы. Адкуль вось менавіта цікавасць да гэтых тэмаў? Дякую, Воля. Да, сапраўды, можа быць, перад тым, як выбраць і стаць пісьменнікам, я як навуковец, як даследнік пачынаў і працягваў працаваць. Таму сапраўды і тэмы вельмі розныя. Мне нават часта некаторыя калегі смеюцца, говорят, боже, тут стараверы і геі, і тут это ж просто можна, як это спалучаецца, але в маёй ідэнтычнасці гэта якраз спалучаецца, тому што моя гісторыя, мой досвед такі, я звязаны часткова адной ногой з стараверскай віцебскай культуры, мне было гэта цікава, і таму мы вельмі часта, правда, пачынаем даследаваць тое, што блізкае нам. Ось, таму стараверская тэма вельмі важная, я займаюся і займаўся ёй, і працягваю займацца як этнолог, як этнограф, описывать мову староверов витебских переважно. Вот. Тому квир-гей студии, да, это еще, как можливо, для некоторых зусім ее неможливо связать с староверской темой, для меня цалкам можливо, я думаю, спалучальная таксама, это таксама вельмі важная постать для мяне, для моей ідэнтычнасці, і падчас моей навуковай, падчас навукі ў Францыі я вот на уровне магистратуры я канчаткова перашоў і выбрал тему гей і лесбі студыяў, гендерных студый пераважна. І таму вось, але в розныя этапы все, конечно, пачыналася, але я і на сёння працягваю займацца гэтымі тэмамі. І гэта мне вельмі дапамагае пераключацца насамрэч. Гэта і складана, з аднаго боку, немажліва быць паспяховым усюль, правда? Але важно пераключацца, і я это, прабачу, жартую, таксама это як вучыць новыя мовы і займацца рознымі, вельмі адрознымі тэмамі. Гэта такая профілактыка Альцгаймеру, прабачце за параўнанне, за жарт. Ты переключаешься, і я ведаю, што некалькі дзён я прасвячаю стараверству, некалькі дзён я прасвячаю квир-гей тэме, і штодня я прасвячаю пісьмо. Таму вот адтуль такі, але все тэмы, якія вы пералічылі, Воля, насамрэч, не проста нейкі тэарэтычны, далёкі мне невядомы, я да іх звярнуўся, таму што яны частка маёй ідэнтычнасці, частка маёй гісторыі, і таму я вырашыў не проста міма прайсці іх, але даследаваць іх досыць, ахапіць іх, наколькі мажліва, навукова. Дякую. У меня такое пытанне будзе, датычыцца, можа, таго, што вы зараз Олі сказалі раней. Дзе вы зараз знаходзіцесь, чым займаецеся? Вот вы узгадалі студэнтаў, то есть, да, где вы зараз працуеце ўвогуле, дзе вы зараз жывяце? 10 год я ў Вільні, у Літве жыву, працую. І раней, в прынцыпе, я тут уже гадоў 14-15 звязаны, да, вядомым Еўрапейскім гуманітарным універсітэтам. Таму вось я ў Літве, у дэмакратыі, у дэмакратычнай краіне, прывіляваны, як я лічу. Я і сам студэнт ЕГУ, калі ЕГУ існавала ў Беларусі, таму як гэта сувязь. Але вось пастаянна 10 год я ў Літве, я в развязе, працую, студэнты пераважна, студэнцтва пераважна беларускае. 89-90% гэта беларусы, беларускія і астатнія, з іншых краінаў, сумежных. Чаму вы навучаеце? Як? Чаму вы навучаеце? Моя першая спецыяльнасць, вот Воля пачала, это еще одна іпостась. Это паліталогія, моя першая адукацыя палітолог, выкладнік палітычнай навукі. Я вымушаны гэтым займацца, потому что гэта, профессия, якая корміць, якая прыносіць грошы, потому что многія іпостасі пералічаны болей, яны важныя, блізкія, але, на жаль, яны,
не, не дазваляюць, не прыносіць мне багацця, фінансавай стабільнасці. Вось таму мы выбіраем да гэтай іпастасі блізкія, які мы любім, які мы не любім. Мой палітолог таксама. Это еще одно вымярэнне, в якое варта ўцякаць. Я вымушаны ўцякаць. Не хочу гэта рабіць, але вось кожную раніцу прачынаюсь. І каб быць добрым палітолагам, выкладнікам палітычнай навукі, я мушу быць в курсе всіх навінаў, читаю по-беларуску, по-літвійску, по-французску, там, по-ангельску, нават, каб просто, перед студэнтамі, я лічу, што, я не павінен ведаць все і адказаць на пытанні і сачыць за палітычнымі навінамі, а яны вельмі сумныя, правда, вельмі часта, асабліва з нашага рэгіёну, але і з вашых рэгіёнаў. Але вось такой вось прывязка да рэчаіснасці, на жаль. І таму я раніцу пачынаю, не толькі пішу тэксты невялічкі, свой працягваю працаваць як літаратар, але і чытаць навіны. І, конечно, часам гэта не спрыяе, і часам я адкладываю, нічога не пішу, таму што, начытаўшыся навінаў, калі я рыхтуюся да курсу, я не магу пісаць. Дякую. Пытанне ў чаце ад Волі. Колькі моў вы ведаеце і з якіх робіце пераклады? Дякую. Добрае пытанне, але как раз быў в Аксітані, мне там пытанне такое паставілі, і мне падаецца, што я ніводнай мовы не ведаю. Я ведаю шмат слоў на многіх мовах. По-французску, там, по-літвійску, по-польску, але, гэта я так, конечно, жартую, але, беларуску, расійску не пералічу, гэта да мовы, якімі мы валодаем, якія мы ведаем. Расійскай я не працую, правда, але вельмі мала працую. Французскай я могу сказаць смело, што я валодаю, таму што я размаўляю, пішу, перакладаю, думаю часта. Астатнія там, літвійскую я вывучаю, але не могу сказаць, што я валодаю ёй. Я перакладаю з яе ўжо пачынаю, але змагаюся. У меня такой складаны роман з літвійскай мовы, як з ангельскай. Я ведаю, што мова варта, вельмі важная, і моя другая замежняя мова в універсітэце, але мне не атрымліваецца, не звязваецца роман. Каханне не атрымліваецца з некаторымі мовамі. Эстэтычна ці яшчэ не ведаю, я ведаю, што трэба і чытаць. І в аэропорце, когда я лечу, мне французская не дапаможет, часто в Берлине там не трэба, я пачынаю по-ангельску. Вот, таму, в принципе, не шмат, но французская, літвійская, украинско-польская, на таким узроўні, каб чытаць і перакладаць. Для меня важно вымярэнне, видите, размовы, прамовы, і таму я лічу, што калі на тых мовах, на якіх я смело могу сказать, это вот французская, литвийская, белорусская, российская не повторяюсь, вот. А остальные нет, это уже на этих мовах я лечу, что я обмежаваны. Ангельскую, например. Тому вот не так шмат. Але перекладаю, я тому перекладаю переважно вот Поля с французской, потому что, я могу смело браться, да. Теперь с литвийской, с украинской так само. З остатніх я не беру, хотя потом вот мы с Игорем как раз в выдавецтве размаўлялі, цікавая гісторія атрымалась з італійскай, я не валодаю італійскай, але так атрымалось, что один пераклад з італійскай был зроблены мной и яшчэ одним человеком, але я не могу сказать, что я валодаю італійскай, правда? Гэта іншая гісторія, потом, калі з'явіцца тэкст, вы пазнаёміцесь і будзе цікавая гісторія вакол гэтага перакладу. Окей, чекаем. А беларускія апавяданні з якой мовы былі? З украінскай? З украінскай, так, украінская мова, так. Гэта геотрымскі, то по-украінску і... І пытанне яшчэ ад Ігора. Вы актыўна перакладаеце у тым ліку паэзію, прозу, навуковую літаратуру. Што пераклады даюць і дапамагаюць пашыраць дыяпазон жанраў і тэмаў? Так, да. Так, Ігор, дзякуй, да, за пытанне. Сапраўды, я недавнего часу взяўся перакладаць паэзію, это быў выклік. З літвійскай замовілі пераклад вялікі, і вось ён з'явіцца пераклад гэтай паэткі, вельмі вядомай, феміністкі, квір, лесбі літвійскай паэткі Гедріка Злаўскайце. Она тут вельмі вядомая, вельмі моцная, вельмі цікавая. Прабеларуская, редактарка літаратурнай газеты «Шаўрыс Атэны», «Паўночныя Атэны».
і вось замовілі, але конечно для меня гэта быў выклік, бо я з паэзіяй не я лічу, што паэты павінны паэткі перакладаць паэзію, я так лічу. Але гэта не рымаваная паэзія, таму я взялся, таму што я адчуваю, люблю гэтыя тэксты, там шмат гуляюцца, а паэтка шмат гуляецца якраз з мовай і такой квір моцнае пасланне, лесбі пасланне моцнае, фемінісцкае пасланне моцнае, якое я чытаю, расшыфроўваю добра, я лічу, што я змагу перадаць па-беларуску. Але гэта таксама пытанне, таму што жанр, і мне цікава нават, дзякуючы перакладу з літвійскай мовы, я зразумеў, што мне захацелася вярнуцца да маіх поку, і нават часткова я бачу, што я ў шытках вершы пачынаю гуляцца нерымаваная паэзія. Конечно, нерымаваная, я ніколі, для меня гэта вышэйшая матэматыка напісаць, плюс, я лічу, што 21 стагоддзя это час нерымаванай паэзіі. Я не хочу нікога пакрыўдзіць, але для мяне так... І таму вот я, дзякуючы перакладу з літвійскай, да, Ігор, я пачаў у сваіх, я бачу, шытках, дзённіках, я гуляюся і пішу паэзію, я не ведаю, ці я стану паэтам, ці перайду я і надрукую зборнік у нас в выдавецтве з Карына, Ігор, я не ведаю, але мажліва. Таму это вот пашыряць, конечно, гэта дапамагае. І таксама тут ёсць і плюсы і мінусы. Чым больш займаюся перакладам, я разумею, што я менш пішу сваіх тэкстаў. І сёлета год вельмі багаты у нас для мяне, як для перакладніка, шмат замоваў, шмат праектаў, шмат перакладаю з французскай, з літвійскай. У нас цікавыя навінкі рыхтуюцца у нас в выдавецтве з Карына. Французская лінія, французскі блок вельмі моцны, то вось до конца года чакайце, сачыцесь, у нас будуць вельмі смачныя тэксты, сюрпрызы, як упадніцкая літаратура, так і сучасная літаратура, французская, бельгійская, ось, і таму, але гэта все гульня з мовы, гэта вельмі дапамагае мне узбагачаць, як не дзіўна, гэта не дзіўна, беларускую мову. Окей, я не пішу, я менш пішу сваіх тэкстаў, таму што шмат сілаў займаюць пераклады, але я шмат гуляю з беларускай, калі перакладаю, і таму для гэта, для пісьменніка гэта вельмі важна. Праца з мовай, яна працягваецца штодня. Окей, таму гэта на будучыню таксама вельмі моцны і рэсурс, які ёсць. А чаму я гэта кажу? Таму што мы цяпер вельмі часта адарваны ад беларускамоўнага асяродку актыўнага, у Вільні нібыта шмат беларусаў, беларусак, але я больш прывязаны вельмі часта да літвійскамоўнага асяродку. І беларуская мова гучыць все радзей і радзей, таму пераклад замяняе мне гэта поле, таму это вельмі важна для нас, для тых, хто працуюць з беларускай мовы, з беларускім словам. Гэта не размоўны ўзровень, гэта кніжны эстэцкі прыгожы, але не важна, ён ёсць, хаця бы ён. Таму гэта дае такія выклікі падчас перакладаў. Таксама важны пераход, пра што якраз не только мастацкая літаратура, але і навуковая. Я все-таки навуковец, палітолог, сацыялінгвіст, мне здаецца, што я таксама магу зрабіць цікавы пераклад одно социалингвистичное французское исследование, якому сёлета исполняется 50 год, посвященное теме колониализму и лингвистике, якраз вельмі актуальное и для Беларуси. Книга написана 50 год тому, а для тлумачыць все, что отбывается в Беларуси сёння, ці в Украине, в регионе увогуле. Исследование вельмі французского социалингвиста, это таксама помогает. По-першае, гэта таксама мы развиваем гэты пляц, гэту дисциплину, якую у нас пасля 20-го года не развивается. Терминологию. Таму гэта выклікі такія вельмі важныя для тых, хто працуе словам, з мовай. Я вельмі рады, што я регулярно переключаюсь ад мастацкага рэгістру да навуковага рэгістру і нават, повторюсь, да паэзія теперь пачала вклениваться. І я сам здзіўляюсь, што мои гады не маладыя, паэзія, мажліва, станет нейкім важным таким полем, где можна будет себя таксама проявить. Я не ведаю, ці адказаў я цалкам на пытанне. Пытанне такое складанае. Адказалі шмат. Мне цікава звярнуцца трохи, што сказалі, што пераклады вам часткова замяняюць беларускамоўнае асяроддзе, якога ў апошні час становіцца менш. А дзе вы яго раней чарпалі, так сказаць? Раней в дзяцінстве я пра гэта якраз у песнях, тралейбусах, рагулях пішу. Вы скажце, апошні час гэта які час? Апошні час, это 10 год, напрыклад, маі знаходжанне ў Літве, калі я пераехаў на Літву. І апошнія 4 гады, асабліва, калі я не магу паехаць на радзіму. Таму што раней рэгулярна вяртаўся, я ехал у Віцебск і ехал у вёску,
где бабульки там свояки жывуць, апошнія носьбіткі, як я называю, такой віцебска-аршанскай гаворкі. І гэта не трасянка, гэта метадыялект беларускі, добры яшчэ вось. У Віцебску, конечно, складаней, але тым не менш, чтобы гэта поле было, вот. Я не могу 4 гады уже поехать и скарыстацца, пагаманіць з бабулькамі, пераважна. Але калі раней, то чэрпаў, калі в маладосці, студэнцкія гады, в маладосці ўвогуле, то я чэрпаў гэта вось. Были живые бабули, моя бабуля Горбацкая, как раз она белорусскомовная, наставница в школе, вязковая наставница, не городская, я все лето проводил у яе. Белорусская мова моя оттуль, и тому я лечу, что я привилеванный, потому что большинство моих одногодков все-таки кажут, что они такие городские, урбанистичные белорусы, белорусские, белорусскую мову на как, асфальтные белорусы, они перешли до белорусской поздней. Моя на детинство присутствует, я не малюю никаких там прыгожих малюнков. Конечно, российская мова завсёды была присутнічала. Я не кажу, что я не ведал, не разумел российской. Да, в Витебску я жил, конечно. Але на 3 месяца на вакацию бабули у вёску паміж Оршай и Витебском я вертался, и бабуля завсёды размаўляла по-беларуску. Таму вось гэта, і мне было, калі я пачаў пісаць песні тралейбусных рагулю, то там шмат было таких тэмаў, якіх я закранул, але першы это был такой вось гімн маёй вот віцебска-беларускай мове, маёй бабулі, каб не забыть, якая перадала мне мову. Вот. Тому как бы у меня это не, я могу сказать, ресурс был, и он как бы и богатый, и бедный одночасово, потому что теперь я часто працую, перекладаю, и редакторы, и редакторки, корректоры, и корректорки часто вылавливают некоторые диалектные, альбо там витиблянизмы, як я называю, да, некие структуры такие, якія не ўласцівы літаратурнай беларускай мове. Але гэта таксама гэта добра. Ой. Ну, Супер, дякую вялікі за адказ разгарнуты. І яшчэ одно пытанне ад Ігора ёсць. Анонс анталогіі беларускага пісьменства пачынаўся з пытання: чаму лягчэй пісаць па-беларуску пра вайну, чым пра цялеснае і пачуццёвае? Ці знайшлі вы адказ у выніку? Дякую, так, запытаю, сапраўды. Я думаю, досыць складана, ці знайшоў, я зараз адкажу, я думаю. Чаму было складана? Потому что вся наша літаратура, калі я пачаў сталець, выбіраць і прафесійны шлях, навуковы шлях, і пісаць, я шмат чытаў беларускай літаратуры, я зразумеў, што вось, калі я пішу на дзённікі свае вёў і апісваў свае праблемы, выклікі, якія паўставалі перад маладым геем, я зразумеў, што я не мог апісваць многія рэчы, таму што літаратура беларуская не дапамагала, тэма адсутнічала цалкам. В слоўніках словы адсутнічалі, в літаратуры тэма адсутнічала, і я как бы был піянером таким. Я пісаў, і я выкарыстоўваў віцебскую часто беларускую мову, описывал некие свои досведы, некие там не ведаю. И меня это бурыло. Як это беларуская мова такая прыгожая, я там люблю вельмі Зарэцкага, Чорнага, Алена Васілевич, я не ведаю, там Быкова, але мои гэтые мэтры и мэтрэсы цалкам проигноровали мяне. Они не прописали про меня, они не дали мне ресурсы. Я был обураны, я был злы, и такое было невеличкое расчарование. Але параллельно я уже навучался на ЕГУ на франко-белорусском факультете, у меня была французская мова, и я читал французскую литературу, и там это все было. Да, французская литература, ну, и любая іншая замежная, но я кажу про французскую, бо она была мне близко. И они все описывали. В тем лику сексуальность, плотевость, досведы, там, не ведаю, гетероцентричный, не гетероцентричный, гей, или все это. И я просто закахался и кинулся в эту, и отдал все французской мове только про это. Конечно, потом критика всплыла, да, и можно, я и шмат и критикую французскую мову, але в той период она мне допомогла эмансиповаться. И параллельно я потом пачаў писать, все больше писать, и вот ствараць свои тексты, песни тралейбусных рагулю, и в выніку проект, вот, якой падтрымала выдавецтва Скарына, и мы разом з Ігорем его довели до конца, и разом с коллегами, да, ввогуле, с нашим выдавецтвом, мы его довели, прописали, але нават на ўзроўні рэдагавання, на ўзроўні працы мы бачили, спатыкалі, што і на ўзроўні корректуры, рэдагавання мы бачили вялікія праблемы. Мы хочам нешта там спраўдзіць, а нема на што абапірацца, слоўніках нема, і гэта далей. Але мы справились з гэтай миссией. Цудоўна. И теперь, конечно, есть уже, и мы падрыхтавалі моцны ресурс для беларускамоўных
квір, ЛГБТК плюс супольнасці, які змогуць карыстацца, апісваць яго досвід і па-беларуску. І, дарэчы, лісты паралельна мы ўжо атрымлівалі, я казаў пра песню тралейбусах Рагулю, і пасля, вось, напрыклад, з'яўлення анталогіі нашай, да, прысвечаны гей-пісьменству беларускаму. Тут сама мы атрымлівалі лісты, таксама такі падтрымкі менавіта і дзякуй нам пісалі менавіта і таксама і пра тое, што гэта па-беларуску. Многие спознают себе и смогут себе. Вот. Тому теперь отказ не ведаю. Мы допомогли новым поколениям, ЛГБТК белорусскомовным, я маю на увазі передусім. Але ці змянилась, але параллельно мы зауважаем, что сама литература классичная, ну, маю на увазі такая традиционная, гетероцентричная, белорусская, она не вельми меняется. Тому она все равно протягивает писать на некоторые темы, вот, игноровать, бойкотовать нас. Нават узгадаем, как з'явилась наша антологія, правда? Я думаю, как раз тут і Ігор, і колеги падтрымаюць. З'явилась, але тема, это вельмі важный продукт, вельмі важная книга, я лічу. Але, в принципе, гетероцентричное грамадство часто прошло мимо гэтага продукта. Не падтрымала там, альбо там мало, не прописала ни на уровне рецензий, ни на уровне критиков, ни на уровне неведов. И она, тому это еще раз подкресливает важность того, что мы зробили, важность того, и снова питание, вот что Игорь как раз и поставил, мы дали некий ресурс, мы прописали это, но все одно это повинно робить и, в принципе, на уровне глобальной литературы, не только мы, потому что мы часто сприймаємося маргинально, хотя вот проект аудиокнига нам, переконаны, допоможет так само, вот нишу глобальную копить, да, народная книга и так далее. Вот, тому, але отказ, ну, ці нашел я отказ у выніку на чому, я думаю, ну, тут еще глобальный отказ шукається, але я думаю, я отказал частково на то, что, ну, калі мы пачыналі, калі мы рабілі, просто не было і гэтага ресурсу. Література ігнаравала гэта і ігнаруе. Дякую. У меня яшчэ такое пытаннішка, таксама, магчыма, да гэтага далучана. Ну, у сваіх творах вы менавіта часта пішаце пра ЛГБТК, пра геяў. Вось, наколькі вы адчуваеце вось ці атрымліваеце вы водгукі ад вось гей-камьюніці? Мне цікава, асабліва ў гей-камьюніці ў Беларусі зараз. Вось, наколькі гэтая частка вось ёсць. Так, і атрымлівала асабліва раней, цяпер менш, але вот калі до 20-го году, калі з'явілась кніга, зноў дзякуючы Ігор якраз Іванов у Лондоне падтрымаў песню тралейбусах Рагулю, мы рабілі прэзентацыю нават у Менску, і потым і падыходзілі людзі, прыходзілі бацькі некаторыя, без дзяцей, дзеці не прыйшлі, а прыйшлі бацькі, у якіх дзеці, напрыклад, геі, і яны прыйшлі на прэзентацыю гэтай кнігі. Потым пісалі некаторыя пасланні, альбо геі маладыя, альбо, напрыклад, мейкаут, які, да, тады існавал у Беларусі, адразу напісалі, падтрымалі і напісалі такую станоўчую крытыку, падтрымку, зрабілі інтэрв'ю, да, каб распаўсюдзіць і зрабіць больш такую даступную інфармацыю пра гэту кнігу. То бок былі кантакты, конечно. С 20-го году, і вот в 23-м годзе, калі з'явілись наши мальцы, выходят под контролю, уже супольнасць, правда, наша была зачищенная, в Беларусі мало кого застаецца, альбо хаваюцца, і сама книга туды, может, и не дошла, у нас падзел будет на аудиокнигу, на электронку, так само можливо. Вот. И тому, але як прыходзілі водгукі ад геяў, які з'ехалі, які апынуліся у выгнанні, у міграцыі, як рассказывал, два послання написали беларусы США, мальцы, хлопцы, ось, так само в Польше, з Літвы, не так шмат, але былі. Ось, так само одна украинская сяброўка написала и прорекламовала книгу в Украине сярод сяброў геев, и они вельмі зацікавились так само гэтай книгой. То бок были реакции не так шмат, видать, але атрымлівалі мы листы, я атрымліваў листы на пошту. И гэта вельмі прыемна, вельмі гэта
падтрымала мяне таксама і апраўдала, хаця мы і так перакананы у правільнасці, у слушнасці нашай місіі, але калі водгукі такі атрымліваеш, то ты пачуваеш яшчэ больш упэўненасці, каб рабіць далей гэту справу. Дякую. Надея, у тебя было пытанне, ты ўжо ўсё? Ну, у меня, я, може, пазней, просто не хочу тему, Да. яно зусім іншае перабіваць, може, пазней просто. Добра. Оля? Тут еще у Воли была реакция, я можно потом... Да, конечно. Я больше цалкам с вами згодны, мы как раз про это шмат таксама вот в таких прыватных размовах кажем про гэта, что у нас, и это працягу пытання, яко Ігор, в принципе, поставил, у нас сапраўды психологичная литература, такой, не то, что литература, а менавіта психологичное писание, они присутнічаюць, безумоўна, да, мы можем читать, они ведают. Васіля Быкова, Кузьма Чорнага, там у Гарэцкага шмат ёсць, але все адно досыць такі эканомныя беларусы, ашчадныя з запісаннем псіхалагічнасці, эмоцыю. І вот сапраўды гэта ёсць такое. Альбо нават ёсць крытыка, мне кажуць, што навошта пра гэта пісаць. Нават пісьменнікі, пісьменніцы некаторыя старэйшага пакалення кажуць, ну пра гэты тэмы можна маўчаць. Я здзіўляюсь, калі гэта кажуць людзі, які працуюць словом. И тому я знову же вертаюсь, чему я захопляюсь французами, и они все описывают. А не только французы, конечно. Литература замежная, там, британская, американская. Але у французов мне так само приклад того, что они всему хочут дать назву. Дрэнно, негативно, они все описывают. И это вельми часто нават критикуется, але я люблю, ну, там не ведаю. Нават негативные некие эмоции, досведы, там, не ведаю, там, гвалт, и они это все опишут, потому что, когда это проговорили, это полегка нейкая. Это пэўны крок до вызволения, до эмансипации, до терапии нейкой. Литература это как терапия. А мы это носим, не огучиваем, и тому я пошел так само описывать свой досвед, выкарыстоўваць беларускую мову, якая ёсць, альбо ствараць, шукаць нейкія словы, выразы, якіх няма, альбо карыстацца досведам мовы бабулі, каб опісаць мой досвед, ну, калі гэта мажліва было. Тому да, это великая проблема у нас, правда. Теперь, конечно, выбух отбывается, шмат пишут про кахание нібыта, але калі почитать книги про кахание, то там так само вельми такой скупы, ашчадный беларуска, ну, на мою думку, тема заявлена кахание, а там про кахание, там больше дзеи, там дзеясловы, чем сами описания. Ось, так само есть такая специфика. У французов, я люблю французов, у них шмат прыметнікаў. Шмат назоўнікаў для з'явы. Дзеясловы это таксама вельмі добра, але вельмі важна прыметнікі развівацца. Назоўнікі. Мы якраз, ну, я лічу, што беларусы для пісання эмоцыю, кахання. Тут нам еще есть чым працаваць, і таму я лічу, што мы вот сваёй сферы, я в сваёй сферы з гэтым працую. Я эмацыйны, я люблю прыметнікі, я іх шмат выкарыстоўваю. І, конечно, калі я как даследнік, я адразу себе забараняю выкарыстоўваць прыметнікі. По зразумелай прычыне. Да. Воля? Так, я хотела пытання, я у гэтым годзе праслухала Меркс Грац, дзякуючы вось Мікіце аўдыабукс, тому што гэта была кніга неспадзяванка. Але даўно, як бы, у меня есть такі вялікі ліст, дзе каго я хочу пачытаць, і вось там Уладзіслаў Гарбацкі быў дакладна ў гэтым лісце, і вось дзякуючы Мікіце гэта паблізілася. І мне такое ўзнікла пытанне, калі читаеш, ну, калі слухаеш сам кнігу, апавяданне, ці як гэта што сказаць, то не гледзячы на то, што ты ведаеш, што будзе ў канцэ, чым яна скончваецца, як бы гэта намякае на сумны канец. Ну і потым вельмі сумна. А потым пасля вось гэтага галоўнага апавядання ідуць вашы ўспаміны пра Грац, якія вельмі смешныя. Я там смяялася проста ў голас. І гэта такі кантраст эмоцый, гэта было спецыяльна, як бы вы зрабілі, ці гэта проста у вас ось заставаліся гэтыя нарысоўкі, замалёўкі з вандровак па Грацу, і вы туды ўставілі. Чаму вось такія настолькі розныя па настрою тэксты? Дякую, Воля, і дякую за реакцію на тэкст, на Меркс Грац, дякую вялікі, што праслухалі. Насамрэч, я іх збіраў разам і хацеў іх раз апублікаваць. Я адразу першапачаткова, конечно, пісала толькі аповесць, выкліканай ковідам і іншымі там побытам у Грацы, але паралельна пісались такія больш замалёўкі, і вясёлыя вельмі часта, сапраўды, так, і з гумарам, і сутыкненнем, да, там, веданне, неведання мовы, альбо реакцыя наша на некаторыя мовы, альбо як мы ляпсусы, можам сказаць.
и одна литера все меняет, да, там, шули, швули, и все. И мои коллеги в Австрии довсюду все смеются, и когда только меня бачат, одразу у них всплывает образ шули, швули, и они все начинают смеяться, и тому. Але, и, потом, когда текст был написан, да, и оповесть Берксграц, она все-таки, да, она, ну, такая важная, але сумнявая, сапраўды, гісторыя. Але былі там моманты станоўча аптымістычныя, але сумнявая концовка. Тому, але мой побыт у Грацы працягваўся, былі веселые гісторыі. Я подумал, что это повинна быть агульная картина вот такая, мозаичная. Я там іншая эпоха, іншы жанр, тут больше такое замалёўкі такие как бы турыстычныя, альбо неведанікі публіцыстычныя, такие на мяжы літаратуры і публіцыстыкі, там все-таки, ну, мастацкая літаратура. Я вышел, что, ну, мы вырашылі, и потом как раз коллеги, и в выдавецтве, Игорь Иванов, приватность, так само, Каролина Маскевич, само, ну, побачили, что это суцельно глядится, что это, в принципе, не это может быть разом, тому, але, как бы, ну, мне хотелось, как бы это были веселые сучасные, потом перекинуться от той сумнявой ковидной истории, да, с паляндры звязаны так само, але перекинуться в сучасный свет, что жыццё працягваецца, Дольче Віта таксама, это не только мы думаем про смерть, але думаем и про рэчы веселые, жыццёвые, побытовые, а яны вельмі часто вот такие, с гумором. И у меня была такая мэта, как все-таки шматкропье поставить с такими, с весялинкой. Тому дякую, что вы это побачили, зауважили, дякую, что вы это заценили. Дякую. А у меня ще таке питання, якраз таки, максимум, яке я раніше хотів задати. Ось ви сказали недавно, що французская мова, яна вось менавіта апісвае, і яны спрабуюць назваць усё, і станоўчае, і адмоўнае. Ось, і у меня пытанне пра адно з апавяданняў з анталогіі. То есть для контекста мы, команда AudioBox.by, зараз працуем над, назовем, народной аудиокнигой. Мы взяли анталогію «Мальцы выходзяць з-пад кантролю», якая складаецца з апавяданняў ад розных беларускіх аўтараў на тэму геяў, якія закранаюць неяк тэму геяў. Ось. І мы даем гэтыя апавяданні валанцёрам, і кожнае апавяданне начытвае нейкі асобны валанцёр, які звычайна не прафесіянал, а звычайны такі беларус, які хоча нешта зрабіць цікавае. Ось. І адно з апавяданняў мы далі, і валанцёрка, якая начытвала, яна адмовілася. Яна сказала, што яна прачытала, што яна не будзе яго чытаць. Ведаеце, якое апавяданне? Калі не... Ну, у меня есть думка, мне сказать, нет? Ну, давайте. Ну, я думаю, может, «Збіццё»? Не, не «Збіццё». Не «Збіццё», ці п'есу. Не п'еса. Гэта быў «Палкоўнік Капейкін». Правда? «Палкоўнік Капейкін», там сутнасць апавядання, якое апісвае, як адзін палкоўнік, ён гвалціць, здаецца, п'янага хлопца. Там менавіта вось апісаны працэс вот гэтага гвалту. І вось мне таксама было цікава, з якой, то есть, ну, оно такое гэта чытаць не вельмі, ну, непрыемна, потому што там апісваецца працэс гвалту. Вось дзеля чаго гэта апавяданне было ў анталогію дадана? То есть якраз такі вось для таго паказаць усе бакі, вось троху пра гэта. Так, это была одна из методов, все боки показать. Раз, по-другое, все-таки частка туда гвалт, тут, мне здається, на другим, бачите, эта удельница приняла, что побачила тут гвалт, передусім. Тут была идея, и автор, и я, как вот читач, и как и редактор, я в этом бачил менавіта больше пытания, как вот схованная гомосексуальность живется многими особами у нас в Беларуси, вот, милициантами и іншими, особливо людьми, да, як это потом, как они не могут это реализовать, и они вельмі часто выбирают шлях гвалту. В грамадстве это их так само штурхает на это. Было вот это, ясно, что гвалт, и тут не было мэты, зрабіць оду гвалту. Безумоўна, нет, только нет. Мы ввогуле вельмі старались так само быть корректно и деликатно, але гэта вот, ну, я кажу, что была идея менавіта показать, наоборот, вельмі важный аспект нашим беларускім, ввогуле усходняй, центральнай Европы. Калі з гэтым працуюць ужо больш значна на захадзе, то у нас ввогуле з гэтым не працуюць. Дзесяне, да, асабліва пасля апошніх законаў, якіх прынялі, да, ў красавіку наконт гомосексуальнасці, да, якую прыраўнялі да прапаганды, да педафіліі. Красавік 24-го года беларускі таксама закон. І таму была наша мэта перадусім паказаць вот адну з такіх вот праяваў
негативна, як грамадства стварает, калі забараняет гомосексуальность, что ў выніку атрымлівае. Одна з праяў гэта вось такая. Может быть, как они не умеют сублимовать, они створяют семью, их дети, нібыта нормальность, а насамрэч они ходят параллельно шукают, и это проявляется, конечно, негативно ў гвалтоўнасці. Только в этом была мэта показать сапраўдную жудасную ситуацию, на якую вот штурхает наша традыцыйна кансерватыўнае грамадства. Але яно не працуюць з тэмай зусім. А зусім тут не была ода показать и писать працэс самого гвалту. Окей, дякую. Пытанне такое, Ігор, вас дапоўніць пра гэта пытанне ці вось пытанне, якое вы напісалі? Я можа, калі не супраць, я дапоўню якраз вось, што Владзіслаў якраз сказаў на тэму гэтага апавядання. У прынцыпе, яно то напісана аўтарам, які не ў выдавецтве, так што гэта досвед творчасці яшчэ кагосьці, яшчэ аднаго беларуса чалавека, так? А я чытаў, сёлета выйшла вельмі цікавая кніга выйшла ў Манчестэрскім універсітэце ў выдавецтве пра гісторыю гомасексуальнасці ў Савецкім Саюзе. Там збольшага фокус на Расіі і крышачку на Ўкраіне і нічога пра Беларусь. Беларусь увогуле ў гэтым кантэксце практычна недаследаваная, таму што архівы закрытыя. Матэрыялы, напэўна, існуюць, але гэта ў архівах КДБ. Вось, калі-небудзь, можа быць, адкрыецца, будзем штосьці больш ведаць. Дык вось, вельмі цікава, што пачынаючы ад 20-х гадоў 20-го стагоддзя там і да 70-х, нават 80-х гадоў 20-го стагоддзя гісторыя гомасексуальнасці ў Савецкім Саюзе ў значнай ступені гэта гісторыя гвалту. Вось. І менавіта вось як Уладзіслаў і сказаў, што праз немагчымасць рэалізоўваць сваю сексуальнасць свабодна і здарова, яна пераходзіць у сферу фрустрацыі, гвалту, страху і так далей. Таму я думаю, гэта апавяданне, яно вельмі карэктнае ў гістарычным пляне, але, канешне, яно нас цяперашніх у 2020-х годах, яно ў нас выклікае жах, асабліва ў людзей, которые жывуць па-за Беларусю, гэта выклікае жах, гэта бясспрэчна. Дякую. Так, Воля, у тебя пытанне пра гэтую тэму ці... Да, я б хацела пра гэтую тэму спытацца. Мне вельмі цікава правы чалавека, там правы жанчын, правы ўразлівых груп насельніцтва, і я на сваім узроўні, на тым, што я магу, я проста актывістка, я там у сваіх соцсетках дзелюся, раблю нейкія відэа, што магу, калі у нас быў АБА-праект, ёсць з намі цікава, дзе я проста беру інтэрв'ю, размовы з беларусамі, якія жывуць у США. І мы вось там размаўлялі з хлопцам, які атрымаў якраз палітычны прытулак за сваю арыентацыю ў ЗША, там з ім размова. Потым у мяне яшчэ ёсць там свой канал асабісты YouTube Ласкатухі, дзе я запісала гутарку. Мы зрабілі такое, она як бы гучыць гумарна, але тэма была сур'ёзная, гей-парад ці дажынкі. І што вось увесь жах, што у нас беларусы вельмі гомафобныя. І большасць бы выбрала лукашысцкія дажынкі, чым пайсці на гей-парад і падтрымаць правы чалавека. І хочацца, я не ведаю, як вось дагрукацца да гэтых беларусаў, як бы вы, вось, я не ведаю, падказалі, ці што як мы можам, вось, звычайныя людзі, якім вось не безразлічна, гэта неабыякава сітуацыя, як можна да гэтых беларусаў, якія нібыта дэмакратычныя, там все беларусы, яны там супраць Лукашэнка, мы з дэмакратыю, але ў той жа час яны вельмі гомафобныя. Як ім даносіць, вось, пра гэтую тэму? Каб гэта не выклікала ў іх такога адтаржэння. Я думаю, Воль, тут тяжкий отказ, рецепту нема, потому что все равно некритичные люди все одно, вот этот текст, например, про Копейкина, полковника, все одно будут читать и думать, что вот все геи такие, и они все гвалтовники, и вот так вот. Наша идея была как раз вот про інше, про то, что вот и я, и Игорь сказал так само, что мне показать, наоборот, что громадство робит, или ховает, и гомофобное громадство, конечно. Что оно робит, к чему штурхает. Это могут быть самогубство, это могут быть битье, это могут быть такие проявы, наоборот, у геев, коли они гвалтуют кого-то. Тому тут внимание, я уже повторюсь, мы не хотели этой оды, ніякого гвалту, тому що епоха така, і вогуле політично коректна у світі, плюс 20-й год в Білорусі, це вогуле тема делікатна, і у нас була реакція, да, і з проектом как раз, вот, да, і Никита подчас запису, да, что мы как раз записываем, и подчас моих выступов в Вильне двойче мне
казалі саме две дзяўчыны, дарэчы, пра Капейкіна і пра збіццё, што мы не маглі чытаць гэтыя тэксты, калі ласка, трэба было папярэдзіць, напісаць на пачатку дзе-небудзь нам, што чакаецца, вот подразумевается, может сустракацца такая вот тэма. Мы, как бы, конечно, по правилах, может, там, не веду, евразвязанскіх брытанскіх дзейнічым там не абавязкова такое пісаць, але, сапраўды, мы павінны улічваць беларускую рэальнасць. Она такая, как папярэдзь. Таму тут, коли я не ведаю, рецепта няма, я лічу, што писать в этой антологии есть и вельми іншие тексты, які досить такі позитивні, веселі, але все одно їх читати не будуть гэты гомофобні гримаси, як ви скажете. Тому ми просто працягваємо писати, як пишуть різні автори, охоплювати всі аспекти, елементи життя, да, геїв, увогуле, ЛГБТК, плюс супольності, далей. Я не ведаю, ці тут літаратура не вирішила гэтага пытання, тут павінна, она можа крыху дапамагаць. Я лічу, што павінна перадусім палітычна вырашаць гэта пытанне. Только тады мы сможем говорить, літаратура будет дапамагаць как вот такой важный ресурс, фон, не ведаю. Але сама літаратура без падтрымкі дзяржавы, ну, дэмакратычнай дзяржавы, конечно, я не кажу про цяперашнюю дзяржаву, только на уровне принятия законов и досить заходних краин показывает, что можно сделать и как можно поступово вырашать. И нават досить заходних краин показывает, что тема гомофобии не вырашена. Правда? Тому, але все одно я згодный, мы повинны писать. Плюс, да, более, тут, можливо, есть мой рецепт. Я с коллегами, побачу, не люблю так казать, но тут я вымушен сказать, с гетерописьменниками, коли размовляю, с письменниками, они кажут, чим можна, ну, наприклад, допомагати, так? От, как вот такого позбігати. У них есть, правда, ресурс и доступ, да, и авторитет. Они часто авторитет, ну, например, Альгерд Бахаревич. У 2019 году мы как раз сустракались подчас одного там у проекта «Пройди свет» у Менску, и как раз они пришли с Юрием Тимофеевым и сказали, спытались, вот, а что мы можем робить, вот как вот не ЛГБТК плюс письменники, что мы можем робить, как допомогти. И я тогда зреагировал и сказал, что вы просто можете в своих творах, как вот робят французские и заходние письменники, письменницы, не связанные с ЛГБТК+, просто вводить у свои творы героев, геев, лесбиек и інших, и таким чином, ну, ясно, что там становчих, там, без фобий всяких, без, да, описывающие их. И, правда, то поглядите, «Собаки Европы», какая з'явилась, и там есть геройка, и Альгерд вельмі гуляецца з гэтай ідэнтычнасцю гендернай. І таму і астатнія бачу, там Анна Янкут і іншыя, мы шмат дэбатуем, да, з калегамі. І они сапраўды, они кажуць, што праўды варта рабіць гэта на сваім узроўні, да іх прослухоўваюць, да, мажліва, лепш, чым да нас, і таму вось, да, вот, «Собак Европы», да, вы бачыце, таму бачыце, гэта працуе, і гэта, мажліва, можа быць рэцэпты на будучыню. Супер, дякую. І давайте уже можна наступную тему некую. Надея. Я ведаю, что чекаешь. Да, ну, Владик, я просто не могу не згадаць наши часы, які мы разам правялі падчас опты. Ну, скажу, хто нас слухае, гэта быў такі вельмі класны праект Варшаўскага універсітэта па вывучэнню памежжа Беларусі. І вось мы колькі гады 3-4 кожнае лета, значит, ездили у розныя часціны Беларусі па памежжах, а на працягу года яшчэ сустракаліся на варшаўскіх сесіях. Вось, карацей, у нас былі такія баданні тэрэновыя, мы іх называлі, ну, это полевые доследы по-польску, але, конечно, мы іх называлі бадзянне. Бадзянне. Вось, да, і, Владик, я да гэтага часу, вот як, здаецца, гэта якраз на Беласточыне было ў супраслі, калі ты шмат распавядаў пра свае палявыя доследы, ну, вось, той самай віцебшчыны і вот этого спалучэння хрысціянскага і паганскага у нашай свядомасці, у беларускай, і пра русалак гэтых, я просто, ты настолькі гэта яскрава, ну, ты пераказваў, што казалі табе бабулі, што русалкі хвастамі білі жыта у іх вось за хатай.
памятаеш гэта. Ну і у сувязі з гэтым, ну это просто увайшло вот у маю, ну не ведаю, у памяць, я вельмі часта згадваю і смеюся. В сувязі з гэтым пытанне, ці ты не карыстаўся, выкарыстоўваў, я адразу скажу, я нічога тут цябе не прачытала яшчэ пакуль, вось, можа быць, мяне наша сённяшняя сустрэча падштурхне. Таму адразу выбачаюся, ці ты ўжо гэта зрабіў, то бок у меня пытанне, ці ты вось увесь гэты такі пласт, які ты маеш, да, вот з тых часоў, да, менавіта вот з тваіх, ну, не нашых даследаванняў, а менавіта віцебшчыне, да, вот гэта вось такое вот, ну, нейкае шчырае дакрананне да сваіх каранёў, ці выкарыстоўваў, ці плануеш выкарыстоўваць, нейкім чынам апісаць, напісаць, вось менавіта ў літаратурнай форме і падзяліцца са светам гэтым. Дзякуй. Так, Надя, дякую вялікі. Я таксама твою эпоху згадываю і пра цябе. Просто такая залатая пара была, ну, нашай маладосці. І сапраўды шмат жартавалі, але шмат і навучались. Правда, у нас былі цудоўныя настаўнікі, настаўніцы, выкладніцкі, увогуле класікі ўжо, класікіні сацыяльных гуманітарных навукаў сучасных. Ну так, да, пані прафесор. Да. Пані прафесор Эльжбета Смолкова, і Ганна Энгелькінг, і спадар Алесь Маленчук, і гэтак далей можна пералічваць. І я рады з той эпохі, как раз я памятаю, как падчас экспедыцыі, калі гэта вот працяг твайго пытання, і таксама часткова Ігор напісаў пытанне, да якога таксама мы вернемся. Я памятаю, было прыемна ці досведы палявы, да, досведы нават не звязаны з праектам ОПТА, а вот з віцебскімі менавіта маімі экспедыцыямі этналагічнымі, і как і моўнымі. І памятаю, спадар Смаленчук, прафесор, да, гісторык, і мы шмат працавалі разам, хадзілі па парах ці троіцамі па розных вёсках. І спадар Смаленчук, он вельмі дзівіўся, што можна па-беларуску брахацца. І он потом казаў, што вот меня Владзік з Віцебска навучыў брахацца. Мяне, говорит, прафесора, выкладніка з горадні, я думаю, што расійскі мат ці пальшчызна, а вот ёсць беларускі вось такі. Таму, говорит, часткова, Надя, гэта апісана, вот, дробязі ёсць, напрыклад, пра стараверскую казку у зборніку песні «Траверных рагулю» я крышачку прапісаў. Крыху прапісаў в некаторых публікацыях этналагічных, якія публікавались, але збольшага ён яшчэ не прапісаны, і вот якраз я рыхтую вот маю вынікі гэтай вялікай экспедыцыі за шмат год кнігу «Віцебскае стараверства». Этналагічныя аспекты, мовазнаўчыя аспекты. Таму што шкада этого матэрыялу, і как раз Анна Энгелькінг, я здесь звязалась, она сказала, што трэба дапісаць, таму што он знікне і шкада будет. Это вельмі цікавы этнаграфічны матэрыял, в тым ліку з гумарам, шматлікім гумарам. Плюс гэта такое апісанне, вот гэта вельмі важна, культура, якая знікае, асімілюецца і знікае. Стараверства беларускае, оно у стадыі знікнення. А мы как раз еще карыстали досведом, да, карыстаючыся вот гэтай прывілеі доступу до стараверскай культуры, і таму што сам часткова, да, стараверы і так далей, я змог апісаць, сабраць вялікі матэрыял. Гумар, мова стараверу, папоўцу і без папоўцу. Таму глобальна это рыхтуецца, выніку будзе ў форме такой кнігі, монаграфіі этналагічнай, відаць. І таксама фотаматэрыял вялікі, вот я уже Ігорю казал, мы в выдавецтве, мажліва, выйдем, вернемся, это моя мара великая. Вот у нас вышел сёлета альбом Ластоўскага, экспедыцыі Ластоўскага. І я кожны раз гляджу, што я не параўноўваю зусім себя з Ластоўскім, прабачце, але 15-17 год збірались і фота цудоўныя, якія рабілі стараверу, стараверак, могіла, крыжоў, і людзі, якія зніклі, культура, якая цудоўная, і жанчын, якія папуюць, не ёсць фота этих жанчын, якія папуюць. І гэта все хочется таксама выдаць як фотоальбом. Це важны, цікавы матэрыял, і гэта рыхтуецца, але таму толькі каліўка прапісаная была уже на ўзроўні літаратурным і навуковым, але большая частка яшчэ чакаем. Слухай, ну это выдатныя навіны, вельмі рада пра гэта чуць, і ведаеш, ну вот пакуль ты казаў пра старавераў, стараабрадцаў, узгадалася Гомельшчына і Петро Цалка. Вось, якраз такі, да, вот, можа быць, бо, ну, ён працягвае
не ведаю, як яму гэта ўдаецца, але працягвае працаваць на гэтай ніве. Вось, і ясна, што адлегласць вялікая, але зразумела, што ў любым выпадку перасячэнняў з віцебскімі і на Гомельшчыне стараверамі вельмі шмат, і хто ведае, калі прыйдуць змены, магчыма, да, будуць вельмі могуць з'явіцца вельмі такія цікавыя праекты ў гэтым звязаныя. Так, Так так. што дзякуй за добрыя навіны. Так, наступнае пытанне ад Ігора. Я таксама дадам. Раскажыце пра сваю працу, раскажыце пра сваю працу ў віленскіх архівах і бібліятэках. Гэта цікавы аспект працы Уладзіслава, і першыя публікацыі ўжо з'явіліся. Напрыклад, мовазнаўчыя працы Ластоўскага. Што яшчэ наперадзе? Я яшчэ адразу там невялічкую вставку, што ваша праца ўжо там нам дамаглі троху. Я памятаю, у новым часе убачыў ваш артыкул пра апавяданне «Няпоўны беларус» ад Улада Ініцкага. І наколькі я разумею, это вы знайшлі зборнік апавяданняў Улада Ініцкага недзе ў архівах, ось, і пра яго напісалі. І праз гэта мы потом запісалі саму аўдыакніжку з гэтых апавяданняў, і цяпер гэтую аўдыакніжку можна бясплатна паслухаць дзе хочаш. То есть нават то, што ў электронным і папяровай версіі вы, магчыма, не знойдзеце, хаця б у аўдыёверсіі можна паслухаць вось тыя зборнік апавяданняў з 2020-х гадоў, не памятаю. Так што ўжо дзякуй вялікі за той артыкул. Так, і цяпер к пытанню. Дякую вялікі, што вы подхапілі і запусцілі гэта, бо што праўды это можа в архівах взяць, альбо там толькі на абанеменце адзін асобнік у Вільні і все. У Менску, мажліва, таксама ёсць. Так? Але большая частка беларусак не могуць карыстацца, таму дзякую вам, што кніга гэта ёсць в аўдыёфармаце, там ёсць файны філазофскія такі тэксты сумнявы, але з гумарам ёсць «Няпоўны беларус», тэкст просто пра многіх цяперашніх няпоўных беларусаў, вельмі актуальны. І таму сапраўды гэта праца в віленскіх архівах і бібліятэках. Я ў Вільні, тут ясна, што фонды вялікія ёсць, і я просто сяджу такіх, мне здаецца, я сяджу на нейкіх на золотых яйках, я не ведаю, себя уяўляю такой, как куркой, сяджу на таких яйках, думаю, трэба ж карыстацца гэтай мажлівасцю. Это, ведаеце, я параўноўваю з гэтым сведаннем мову. Мова ведае, это ключик, калі вельмі сумна, жудасна, ты можаш уцякаць. Бах французская і уцёк, бах літовіцкая і уцёк, там, бах беларуская, там, і пішаш. Той самый я уцекаю, але я уцекаю на час, потом все-таки продукт з'являецца, віленскія архівы бібліятэкі. Я кніга мовазнаўчай працы Ластоўскага, яшчэ раней, дзякуючы працы у архівах, з'явілась кніга творы Палуты Бадуновай, сама была змаргіналізавана, але мы таксама перавыдаць, правда, хочам таксама ў нашым выдавецтве, потому што вельмі важная тэма і важная постаць. І я туди так само йду вже, і там вельмі добрі всі знайомі працюють у Літовіскі. І там просто знаходиться архів великий, музея, білоруського музею, який існував у Вільні поміж війнами. Тепер є білоруський музей, але там нічого, тобто спадщини нема, тому що після 45-го року все було розформовано і передадено Літовіській академічну бібліотеку. І вельмі добре, що було туди передадено, там це заховалось. І от можна користатися. І кожен раз я знаходжу некие цікавинки, і думаю, що там многие люди ходили і ходять, правда? І думаю, шмат дослідників. Там кожен, коллеги, документ береш, там є історія, хто брав. Ти обов'язаний написати ім'я, прозвище. Там можна знайти, там не ведаю. Збірука, і Мальдіса, і там Кауруса, всіх, там все можна знайти, хто читав, брав який документ. Але не все довели до конца и не зрабілі публікацыі. Вот мовазнаўчую працу Ластоўскага падрыхтавалі ў выдавецтве, я вельмі цешуся. Цяпер вялікая праца ідзе, і я спадзяюся, у 25-м годзе мы вот якраз у выдавецтве Скарына выдадзім кнігу твораў, впершыню творы Ванды Лявіцкай, жонка Лёсіка, але забытая, ніхто не ведае, што яна была пісьменніца, пісала цудоўныя тэксты. Дарослыя тэксты вельмі фемінісцкія, некаторыя такія, што просто там тэкст «Чужая», які читаешь, і вот табе страшно, потому что она вельмі описывает лёс жанчыны увогуле, беларускі. И так и сталося, она потом сама, правда, мы ведаем, она померла, съехала за мужем, и ей забороняли вернуться на Беларусь, и она померла там на Ставропольщине, на Краснодарщине недзе, и дасюль. Вот. А у нее были цудоўныя тэксты, цудоўныя пераклады, я хочу его довесить до конца, и вот працу вядзецца, будут творы Ванды Лявіцкай у 25-м годзе, так само рыхтую,
ніколі, она марыла про книгу, але ахвяравала все для мужа, для детей и померла без книги. Письменница без книги. Але тексты ее в архивах и в газетах некоторых есть. Я вот собрался, собираю далей, собираю. И тому вот будет так само эта книга. Але параллельно іншие дробные такие проекты, альбо тексты, якія вот, да, для новый час я пишу, как поделиться с белорусами, с белорусками, якія не могут пойти в архив и прочитать некоторые цікавые речи. Например, вот недавно зусім на самой поверхне архиву лежит цікавая течка, шиток, присвячений Юлію Таубіну, поэту репресованному, якого вельми любить, який есть цілий да, сторонка присвячена, да, створена Крістіною Бандуриною, Артуром Комаровським, так? Але шмат даследована спадчына гэтага репрессованного поэта, але там ніхто не ведаў, што у него был псевдоним, что он писал некоторые верши и латинкой цудоўна, и это шиточек лежит просто вот. Я не занимаюсь поэзией, я не занимаюсь спадчыной Таубіна, но просто я читаю, и я разумею, что гэта еще некоторые речи не публиковались николь. Вот они лежат, любой может, в принципе, записаться. Я не хочу как бы заниматься темой людей, которые больше являются специалистами в этой теме. А ты разумеешь, что когда ты нечто не напишешь, это так и застанется еще 20, 30, 40 год там лежать. Тому вот такие выклики каждый раз передо мной. И ты разумеешь, да, вот воле вы пытание поставили, как складано все эти ипостаси получать в одним. Заниматься литературознавством, заниматься... Але еще іншие важные проекты, их больше, их шмат, я про все не буду казать, але вот важно один проект варто поделиться, можливо, знову как раз делиться треба з вами, можливо, белорусы из США, белорусы Британии как раз могут допомогти. Чудовный проект «Словник», ніколі не публикованы рукопис «Словник» Язепа Цяхінскага. Ляжить, и частки гниют и выкидывают их. И он сбирал там 30-40 год этот словник. Конец 19-го стагоддзя, початок 20-х. 35 год он сбирал эту мову, и там с тлумачениями, я, дякуючи этому словнику, оборонил диссертацию в Варшаве. Там материал просто шедевр, там просто, ну... И вот он лежит просто, и я регулярно працую з ім, але ён не лічбаваны, и он... Некоторые, многие сторонки, они сказали, уже списали, потому что они сгнили. Подчас войны Другой сусветной было сгублены некоторые литеры цалком. Он лічыцца одним вельми вялікі. Там она, я когда пришел замовлять его, она мне сказала одразу, вам все 16 килограмм нести? Альбо я говорю, не, 16 не треба, я брал по частках, працаваў з ним. И вот он не лічбаваны, тэж ідэя лічбаваць і электронку зрабіць, і зрабіць на паперы, потому что это данина такая. И там такой материал просто, что тычыцца фемінітываў, что тычыцца іншых, просто чудоўная крыніца того, что нібыта было згублена, але словник, які, дарэчы, мне дапамог зразумець мою памерлую бабулю. Я не все слова разумел, когда бабуля казала, моя витебская померла, только здогадывался. А в словнику Цяхінскага есть все тлумачэнне. Плюс гэтага словника, что ён белорусско-российско-польский, белорусско-польско-российский и тлумачальный. И он еще описывает, не только дает означение, а описывает означение, что это. Это просто вот там, например, профессорка, это не просто, это не жонка профессора, кабета, яка робить профессором. И так далее. И, например, многие слова кельчиба. Бабуля так часто казала слово кельчиба, и я думаю, что она выдумала некое слово, думаю, кельчиба. А вот у словника Цяхінскага все прописано. Когда докторка приезжала до бабули, докторка пыталась, бабуля, что вам выписать? Ну, какие леки? Бабуля моя казала, она была жартовница, теперь я это разумею еще больше. Она казала, ай, дочурка, выпиши мне некой кельчибы. Докторка разумела, памятаю, я сидела, она думала, что бабуля старая, там у нее проблема с зубами, она нечто дрэнно вымаўляет, некие леки, видать, хотела назвать там, и не может вымовить нормально. А бабуля все добро промаўляла, я теперь разумею. А кельчиба – это отрута. И она просто дает некая отрута, и я уже все, я уже прожила, хочу. А ее девчина, докторка, не разумела. И я сидел, думал, что она кажет. И вот я когда працую с этим словником Цяхінскага у Вільні, мне просто, часто набегают слезы, потому что ты разумеешь, что он тлумачит тебе бабулю, якая померла. И это просто, не только для бабули, а для інших многих тысячи словов варто обновить и вернуть этот словник белорусов. Я уверен, что он поможет вам некоторые слова, некоторые выразы просто захопиться и вернуть их. И так далее. Апошні момент, коллеги, это шиток, який я знайшов, працую, 42-й год, шиток
1942 год, алоўкам лацінкай напісана шытачак з мацюгамі. Я рагачу на ўсю беларускія мацюгі. Я рагачу на всю библиотеку. Мне шикают библиотекарки, хоть они меня ведают и любят, но все равно они шикают, потому что я часто не стрымливаю. Вот, и там всякие такие выразы цікавые, и так само некоторые, які казала моя бабуля. Я не ведаю, ці можем тут казать вульгарщину, ці это цензуруется в США, я не ведаю. У нас у Литве не цензуруется? Можно. Можно. Наоборот, выраз, многие, я только один скажу, коллеги, он крыху, наверное, он некорректно, але тым не менш так кажуць дасюль вёска. Моя бабуля так казала, моя маці так кажуць. Кажуць, чаго дзеўка вартая? Адказ 3 пізды попелу. І так все кажуць, і это вельмі архаічна. І у Насовіча, кажуць, таксама знаходзілі, ён не змог яго в словнік включыць, таму што было цэнзуравана до 19 стагоддзя. А в этом шытачку таксама прапісана, але бабулькі і віцебшчыны дасюль так кажуць. І іншыя, я вже не буду, яшчэ больш страшны, больш вульгарныя, якія просто нават я пасаромлюсь прамовіць. Але вот этот шытачак лежит, і ты думаешь, што нібыта, ну вот, і, конечно, гэты шытачак пойдзе, да, цікавы матэрыял, слоўнік, які мы рыхтуем, зноў жа выдавецтве Скарыны, был анонс у нашай Ніве, слоўнік абразлівай лексікі, брэшымся па-беларуску, мы рыхтуем слоўнік, я рыхтую слоўнік абразлівай лексікі, і, конечно, этот шытачак мне яшчэ больш дапамог. Мне теперь есть на что обоперться, не просто на мою бабулю, якая померла, и я запись не поспел зарабить. Да, могут сказать, Владислав придумал. А вот шиточек есть, где прописано то, что в тым указала в тым моя бабуля. Супер. Такое хутенькое пытанне ад мяне. Дзе вас можна пачытаць? Окей, пачытаць, типа, тое, што вы зараз пішаце. Я ведаю, што на новым часе рэгулярна выходзяць нейкія артыкулы. Можа, вы на Фейсбуку недзе пішаце, Інстаграм увогуле. Есть у вас недзе, где вы такія невялічкія думкі, што-небудзь? На жаль, мне нема неких сетках, у меня нема. Некие такие публицистичные тексты я друкую часом переклады, альбо часом некоторые невеличкие литературные тексты друкуються на новый час. Но новый час, ён, в принципе, не друкуе мастацкія тэксты, там, але часам робіць выключэнне. Я вельмі удзячны новому часу, але публицистичные такие тексты то там. У меня есть моя сторонка Горбацкий Европа. Кропка EU. Кропка EU, да, дякую. Кожен раз по-английски промовить не могу сказать. И там я часом выкладаю некоторые тексты, теперь я спынил, теперь хочу вернуться, снова публиковать там. Але это маргинальный такой ресурс, тому виртуально не почитаешь, только вот на папері альбо электронки, які выходят у нас в видавецтве Скарына. И Игорь, я удячный, он спочатку как раз давал спосылки, где можно почитать и знайти тексты. Тому я бы хотел, но просто как бы, ну, не ведаю, как пайсці далей, бліжэйшай у публіку, але я не карыстаюсь социальными сетками, у меня нема телефону, тому я не ведаю, як. У вас нема телефону? Это... Нема телефону. Ніколі не было, нема телефону. Ніякага? Ніякага. Ні Ні стаціонарнага, ні мобільнага. Цікаво, особливо там на паўгадзіны можна параспытваць. Як так цікава. Гэта мне дапамагае таксама, я думаю, ретро-практыкі пісаць, шыткі ад рукі, а только потым я перанабіраю многія тэксты. Двойная праца, я разумею, але так працуецца просто такая модель. Оля? Ну, мені, до речі, ось у тему, да, то подобно, що Микита сказав, у гэту тему, базуючись на моїм досвіді читання Мерк Грац і того ж тих веселих історій наприкінці, і ви зараз розповідаєте, і ви бачите наші твари. Ми то сумне, коли щось сумне, то поспіхаємося, настільки ви цікаво, гэта смачно, пригоже розповідаєте, ці не плануєте ви ніяку таку агулам книгу зробити? Ось, видите, з таких замальовок з вашого життя, мені подається, гэта був би такий топ. Зараз білорусам, ось я так само вядоцца ў кніжным клубе ЗША, і ўсе скардзяцца, не хапае вось такога чагосьці жыццёвага, лёгкага, ўжо ўсе стаміліся чытаць пра нейкую, пра вайну, пра ўсё дрэннае, таму што мы жывем гэтым кожны дзень. І хочацца вось такога, ведаеце, вось як радзіва прудок, чаму Андрусь такі стаў папулярны, таму што гэта было так адгукнулася людзям, было жыццёва, з гэтых вот замалёвачак. Можа, вам такое штосьці зрабіць свайго? Так, дзякую, Валю. Ну, уже часткова робіцца.
Я не ведаю, может, з'явіцца таксама эта кніга, где такія гісторыкі гумарыстычныя, да, з гумаром, віцебскія гісторыкі всякие. Надеюсь, я могу довести до конца и публиковать таксама. Вот, таксама іншы проект, да, вот я крыху делился с коллегами, так и называется «Витеблянизмы», где слово «витебский» и гісторыкі з гэтымі словамі, і там кожная гісторыя вельмі смешная. В тым ліку, напрыклад, Макей. Прабачце, што згадываю, да, Макей, но просто многие, я думаю, вы ведаеце, да, не только у нас прозвішчы беларускія вельмі, ну, оно распаўсюджанае, да, і палітык у нас был такі Макей. Але што слово означает? Витебску, калі якраз сачыў за это, прыязджаў, калі Макей был нет, он был министром замежных справаў, когда еще Беларусь приезжал, и там ходил, и бабульки, староверки просто рогатали, пробачьте, ледь, сказали, ледь не усикались, потому что, когда они побачили прозвище Макей, они переглянулись помеж собой и сказали, что, айо, это ж таким прозвищем, как это так? И он не соромится, а журналистка далее протягивает, она там Макей, и они отключили телевизор. И мне рогатали, бо в витебском диалекте Макей, это еще кажут про мужчинский челюсть, это челюсть. А он говорит, а у него ж прозвище такое, мама милая, говорит, коли он Макей, як тогда яе звать? Як тогда звать жонку Макея? И они, говорит, вот как они имены дают, прозвище, и спокойно себе, и живут спокойно, и нават не соромятся, как их огучивали. Ясно, что это два адрозныя ўзроўні, правда, планеты. И нават староверки, якія беларускія живут уже там 300 больше год в Беларуси, они уже перешли на эту белорусскую диалектную витебскую мову, и они ведают, что такое Макей, а Макей, который прозвище носит, и он не ведает, что такое Макей. Ну и вот, и там такие историки шмат. И я просто так само вельми смеялся, ясно, что и вот такие историки збираются, пишут, и тому я дякую велике, что вы як читачка чекаете таких историй, я буду таки рады працягнуть эту працу и уже ведаючи, что есть патэнцыйныя чытачкі, але я згодны, што гэта сапраўды нам не хапае гумару, смеху, асабліва цяпер, да, мы апынулись в такой стадыі негатыўнай, таму літаратура можа дапамагаць, і таму і слоўнік абразлівай лексікі, як пішет Александр, што чакае, і он таксама гэта навуковы прадукт, але там прыклады такія, што я ўпэўнены, што вы будете все смяяться. Часто, на кожную, ну, пра старонку вы будете рагатаць, вось, той самыя мастацкія тэксты, якія, да, вот радіопрудок вы узгадалі, я так само вельми полюблял первую частку особливо, я просто смеялся, рогатали мы многие. И такого плану я вот только витебские историки я планую. И они уже пишутся. Классно. Ну что, сябры, есть еще питание у кого? Апошнее, может быть? Потому что у нас уже годинку 20 амаль. Не. Ну, калі не, то можем тады скончваць на сёння. Добра. Да, дзякуй вялікі, Уладзь. Было вельмі цікава. Шмат новых даведаліся кніг, якія трэба чакаць. Ну да, думкі таксама правда кнігі ў меня з'явіліся, што з гэтага трэба запісаць. Ось, да, дзякуй вялікі, было вельмі класна. Што яшчэ нагадаць можна? Ну, яшчэ можна нагадаць, што мы гэты сустрэчы арганізоўваем дзякуючы донатам. То есть мы невялічкія ганарары плацім усім нашым гасцям. Таму, калі ласка, донатьте на Апу, там невялічкі $5-10, каб мы маглі працягваць сустрэчы гэтыя праводзіць. Таму што па планах у нас яшчэ магчыма хапіць, чаго ж там усіх беларускіх пісьменнікаў і пісьменніц, якія ў нас ёсць і будуць. Ось. Ну все, тады, магчыма, на сёння ўсё. Дзякуй вялікі ўсім і Дякую.